30 красавіка біскуп Олег Буткевіч наведаў з пастырскай візітацыяй парафію Езуса Міласэрнага ў Паставах. Свайго касцёла пакуль няма, таму вернікі моляцца ў адным храме з парафіяй Антонія Падуанскага. Для вернікаў гэтай маладой парафіі гэта першая біскупская візітацыя, таму і ўспрымаюць яны яе як падзею вельмі адметную і радасную. Гэта, знаеце, такое радаснае пачуццё, якое вельмі складана перадаць. Это столько эмоцый, столько гордасці за нашу пастаўскі край, за зямлю нашу, што біскуп нас наведаў. Богаслужэнне распачалося малітвай да Божай міласэрнасці. Gott temu nazad, 30 красавіка, папа Ян Павел II объявил святую Фаустина святой Костёл. На пачатку пробашч парафіі ксёндз Анджай Бульчак коротка нагадаў гісторыю парафіі, якая налічвае яшчэ толькі 3 гады. 16 сакавіка 2014 года біскуп Олег аб'явіў аб утварэнні ў Паставах новай парафіі Езуса Міласэрнага. Праз месяц, 23 красавіка, быў асвечаны крыж на месцы, дзе будзе пабудаваны храм. Гісторыя яшчэ не такая невялікая, але яна пераймае традыцыі пастаўскай парафіі святога Антонія Падуанскага. І сённяшняя візітацыя таксама з'яўляецца ўжо часткай гісторыі парафіі. Вестка аб пабудове новай святыні ў Паставах была з радасцю ўспрынятая вернікамі. Шмат людзей рады такой былі вестцы, што будзе будавацца новая святыня. Атрымоўваецца это ў другім канцы горада, таму будзе бліжэй дабірацца пажылым людзям і маладыя сем'і, мы думаем, далучацца да бліжэй прыйдуць да Бога. А вось сям'я Марыны і Дмітрыя Казаровец і зараз кожную нядзелю наведвае святую імшу. Па магчымасці яны стараюцца быць у святыні ўсёй сям'ёй. Стараемся, як получится. Не всегда. Бывает не в полном составе, но стараемся приходить. Немножко тяжело, но пускай дети приучаются, чтобы в костеле быть, к Богу ближе. Сям'я лічыць, што калі дзеці ад самага маленства будуць прысутнічаць у храме, то і ў дарослым жыцці яны таксама будуць хадзіць у касцёл. Надеемся, что будут. Будем пытаться, чтобы яны ходили, развивать. На пачатку сваёй гаміліі біскуп Олег Буткевіч выказаў упэўненасць, што гэты яго візіт прынясе плён для новаўтворнай парафіі. Ён пажадаў вернікам мужнасці ў вызнаванні веры. Ва ўсе часы гэта было нялёгкай справай. Нават святы Пётр у тую ноч, калі Езус быў выдадзены, тройчы адрокся ад яго. І тым не менш Хрыстос называе яго скалой, на якой будзе пабудаваны новы касцёл. І ў наш час вызнаванне веры патрабуе ад хрысціяніна мужнасці. Паразважаў іерарх таксама над тэмамі шчасця і Божай міласэрнасці. Тэма Божай міласэрнасці мае асаблівае значэнне для вернікаў парафіі Езуса Міласэрнага. Біскуп нагадаў словы Хрыста, дзе ён кажа, што «Я прыйшоў не судзіць гэты свет, а збавіць яго». Тут варта памятаць пра адзін з дароў Духа Святога, боязь Божую. І гэты страх трэба разумець не як кару за грахі, а страх страціць Божую міласэрнасць. Паразважаў ардынарый і на тэму свабоды, адзначыўшы, што чалавек вольны толькі тады, калі кожную хвіліну свайго жыцця робіць дабро. І ў наш час чалавек хоча верыць у Бога, які ёсць любоўю. Таму і нам трэба быць людзьмі, здольнымі прабачаць, а таксама здольнымі самім прасіць прабачэння. Напрыканцы гаміліі біскуп Олег пажадаў новай парафіі захаваць і памножыць тыя традыцыі, якія яны перанялі з парафіі Антонія Падуанскага. Узросту духоўнага паглыблення сваёй веры. Думаю, што тут спадчына, якую мы перанялі, будзе вельмі добрай, бо паколькі гэта частка, скажем так, якая перайшла з парафіі святога Антонія. Вось таму пачаткі, я думаю, што маюць вельмі добрыя. Ну і пажадаць, каб ту традыцыю, якую перанялі, якую маюць у сабе, каб яны яе паглыблялі і пашыралі, і каб узрасталі духоўна перад Богам і людзьмі. Парафія Езуса Міласэрнага ў Паставах маладая не толькі па ўзросту, але і таму, што ў ёй шмат дзяцей, і новы храм паспрыяе справе іх катэхізацыі. Многа дзяцей у новай парафіі, якія
жадаюць прыняць першую камунію, таму сюды дабірацца крыху складана. Бацькі там не заўсёды маюць магчымасць іх давазіць, трошкі складана, а там на месцы ўсё будзе прасцей, таму усе чакаюць. Пробач парафіі ксёндз Анджэй Бульчык выказаў пажаданне, каб наступная візітацыя біскупа адбылася ўжо падчас кансекрацыі новай святыні. Біскуп жа Олег у сваю чаргу выказаў упэўненасць, што з Божай дапамогай ужо ў хуткім часе мы станем сведкамі гэтай урачыстасці. Аптымізм іерарха падзяляе і пастаўскі дэкан ксёндз Павел Самсонаў. Маем надзею, што ў гэтым годзе распачнецца ўжо та будова святыні. І ўсё залежыць ад таго, як гэта пойдзе будова, скажем, і фінансавыя сродкі гэта вялікую ролю адыгрываюць. Маем надзею, што гады 2, 3 гэта трэба будзе пачакаць да кансекрацыі. 3 гады, напэўна, думаю, так трэба будзе зачакаць. Але гэта мы планіруем, але ўсё ў гарцу Божых руках. Маю надзею, што можа і хутчэй будзе гэта. Падводзячы вынікі свайго двухдзённага прабывання ў 2 пастаўскіх парафіях, іерарх адзначыў. Пастаўская парафія гэта, конечно, адна з найбольшых парафій у Віцебскай дыяцэзіі. Это было бачна па колькасці людзей на гэтых імшах, гэтай сустрэчы, бо распачалася візітацыя яшчэ учора. Былі спатканні ў некалькі парафіях. І гэта як бы такі знак, адзін з такіх прыкладаў таго жывога касцёла тут нашай дыяцэзіі. Вернікі выказалі сваю ўдзячнасць біскупу за яго візіт у парафію. Мы удзячныя біскупу за тое, што ён з намі, дае нам наплыў на лепшае, дае прыклад веры, набожнасці, як трэба сябе весці, жыць у паўсяднёвым жыцці з верай у Бога. Спадзяёмся, Бог пачуе малітвы вернікаў, і ўжо ў хуткім часе мы станем сведкамі кансекрацыі новай святыні ў паставах.